ўсёй грамады вучняў. Дазвольце мне падзякаваць вам, як дэлегатам 5-й першай нешты агульнарэспубліканскай канферэнцыі. Думаю, што ваша праца, якая была сёння прароблена і на мінулым пасяджэнні, яна не застанецца без увагі ўсёй арганізацыі. Я лічу, што гэты вопыт і ў правядзенні, і ў прыняцці такіх рашэнняў ён будзе выкарыстаны намі пры падрыхтоўцы да 6-й перад з'ездавай канферэнцыі, калі ўжо будзе праводзіцца 22-й з'езд грамады. І дазвольце мне падзякаваць яшчэ раз вам за тое, што сёння сабраліся, за гэты ўсё ж такі невялікі, але ўсё ж такі унёсак у развіццё арганізацыі. Дзякую.